Ужо больш за суткі, як расцягнулася доўгая чарга з грузавікоў каля пункта пропуску Казловічы. Дальнабойшчыкі, якія ўжо прызвычаіліся да складанасцяў працы, рэагуюць па-рознаму, але збольшага па-філасофску. Уже привыкши. Ничего необычного не происходит. Ну, видите, наверное, какие-то препятствия. Раньше такой не было большой коллеги. Ну, бывает и похуже, но здесь тоже не сладко будет. Таксама дадаюць перавозчыкі, пробкі зараз ёсць не толькі на памежжы Беларусі і Польшчы. Германия принимает, но попасть в Германию еще там тоже 20 километров очередь. С Польши в Германию попасть. С коллегами связывался, стоят там тоже. Гэта вадзіцель вязе груз з Казахстана. Кажа, што нейкіх цяжкасцяў на перасячэнні казахстанска-расійскай і расійска-беларускай мяжы не сустрэў. На беларуска-польскай мяжы прыйшлося спыніцца на больш працяглы тэрмін. Едзе ў Польшчу, прызнаўся, што коронавірусу не баіцца. Больше панику только развели, то, что в магазинах все скупают, выносят. Ну, это ни к чему. Вот. Как говорят, дальнобойщик самый живучий человек. Незважаючы на асаблівы імунітэт дальнабойшчыка, ўсё ж такі перавозчыкі павінны прайсці санітарна-эпідэміялагічны кантроль. Асаблівая ўвага надаецца тым, хто едзе з эпідэміялагічна небяспечных краін, што да прастою, то большасць вадзіцеляў непакоіць не столькі гадзіны чакання, колькі згублены заробак за змарнаваны час. Увогуле, у дакаранцінны час праз Казловічы штодзень праязджала да 9 тысяч фур за суткі. Зараз гэтая лічба знізілася амаль утрая. Оформление белорусской таможенной службы транспортных средств зависит от ритмичности выпуска транспортных средств сопредельным государством. В случае, если польская сторона будет принимать большее количество транспортных средств, белорусская таможня готова оперативно их оформить. Праблема зачыненых межаў унесла пэўныя карэктывы і ў планы замежных грамадзян, якія знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, Брэсцкай вобласці да ўвядзення карантына. У прыватнасці тыя, што прыехалі на тэрыторыю рэгіёна па праграме бязвізу. Ва ўпраўленні па грамадзянству і міграцыі УУЗ Брэсцкага аблвыканкама падкрэслілі, што яны аказваюць усімагчымую дапамогу з выездам тым замежнікам, хто мае складанасці ў вяртанні. Напрыклад, афармленне выязной візы ці дакументальна-кансультатыўная дапамога ў арганізацыі карыстання паветранай прасторай. На неабходны перыяд знаходжання на тэрыторыі Беларусі ўсім замежным грамадзянам афармляецца адпаведны дакумент. Дарэчы, напярэдадні мінулых выхадных у вобласці знаходзіліся 77 замежных грамадзян, якім была патрэбна дапамога ў выездзе. На сённяшні дзень гэтая лічба не больш за 30. То есть у нас на сегодняшний день имеется весь полный инструментарий для того, чтобы, скажем так, первое, оказать необходимую помощь иностранцу в возвращении в страну его гражданской принадлежности. Ну и второе, если вдруг по каким-то причинам он нарушил закон и сам уже от них хочет, у нас имеется соответствующий механизм принуждения, которым мы пользуемся достаточно редко, но все-таки пользуемся, для того, чтобы вернуть иностранца в ту страну, из которой он прибыл. Хочу заверить, что ситуация является стабильной, контролируемой. Усім замежным грамадзянам, якія маюць патрэбу ў кансультацыі ці афармленні патрэбных дакументаў, можна звярнуцца ў тэрытарыяльнае аддзяленне па грамадзянству і міграцыі. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».